1299 год. Давыд з'яўляецца ў рэзідэнцыі вялікага князя ВКЛ Віценя і нечакана атрымлівае ад таго пасаду кашталяна гарадзенскага замка, галоўнага фарпоста на шляху крыжацкай навалы. Малады кашталян не падвёў. Яго заслугі па абароне дзяржавы ад ворага ўражваюць. Нас мала, таму не чакайце літасці. Гэта дэвіз ваяроў давыдавай дружыны. Заўважыў, ён не меў пад сваім кіраўніцтвам войска ў шырокім разуменні гэтага слова. Калі казаць сучаснай мовай, то я бы параўнаў яго з камандзірам асобнай брыгады спецназу. Давыд унікаў адкрытага супрацьстаяння з ворагам, сілы якога былі большыя, але дзейнічаў вельмі эфектыўна. Якая тактыка прыносіла вынікі? Першае – актыўная абарона. Пры аблогах крыжакамі гарадзенскага замка Давыд не зачыняўся наглуха, спадзяваючыся на моцныя крапасныя муры, а рабіў вылазкі ў варожы стан, наносячы праціўніку значныя страты. Па-другое, прымяненне формаў і спосабаў партызанскіх дзеянняў, рэйды, дыверсіі, засады, налёты. Для гэтага выкарыстоўваў невялікія мабільныя атрады, а таксама мясцовае насельніцтва. Рэйды вылучу асобна. Каб адчуць розніцу паміж рэйдамі і ваеннымі паходамі, дам вызначэнне. Рэйд – гэта такая форма тактычных дзеянняў войск, якая адзначаецца імклівым перамяшчэннем па тылах праціўніка з мэтай знішчэння яго жывой сілы і камунікацыі. Дарэчы, з рэйдамі звязана цікавая версія аб тым, што сімвал ВКЛ пагоня канчаткова аформіўся як дзяржаўны, менавіта дзякуючы рэйдам пагоням Давыда Гарадзенскага. Што маем па факту? Давыд Гарадзенскі адбіў некалькі крыжацкіх нападзенняў у 1305, 1306 і двойчы ў 1311 годах. Найбольшым прыкладам паспяховага выкарыстання формаў і спосабаў партызанскіх дзеянняў стаў разгром ім моцнага крыжацкага войска ў 1314 годзе пад Новагародкам. Пры тым, што адкрытай бітвы так і не адбылося. У той раз маршал ордэна Генрых фон Плоцкі арганізаваў буйны паход у край крывічоў. На непрыступную гародню рыцарскае войска не пайшло, а адразу рушыла на сталіцу ВКЛ Новагародак. Крыжакі мелі пры сабе месячны запас прадуктаў, але каб не абцяжарваць рух і мець харчаванне на зваротным шляху, яны зрабілі ў пушчы 2 таемных склады з правіянтам і пакінулі іх пад вартай. Што зрабіў Давыд? Знайшоў і знішчыў крыжацкія склады, падышоў да Новагародку, імклівай атакай авалодаў абозам, захапіў рыцарскія даспехі і 1500 коней, пасля чаго адступіў пад прыкрыццё лясных абшараў. Гэты нечаканы напад змусіў крыжакоў адступіць ад Новагародка і вяртацца дамоў, але, застаўшыся без даспехаў і ежы, ордэнскае войска страціла дысцыпліну. Блукаючы па лясных дарогах, тэўтонцы гінулі ад голаду і нападаў невялікіх мясцовых лятучых атрадаў. Праз 6 тыдняў жывымі дадому з усяго вялікага войска вярнулася толькі некалькі чалавек. У 1323 годзе Давыд прыходзіў на дапамогу Пскову у яго барацьбе з лівонскім ордэнам. Займеў славу гразы крыжакоў, ваяра, які не прайграў крыжакам аніводнай бітвы. У 1324 годзе атрад нямецкіх рыцараў, скарыстаўшыся адсутнасцю Давыда, напаў на яго маёнтак і забіў яго сваякоў і слугаў. У той час было не да сантыментаў. За ўсё ў гэтым жыцці трэба плаціць. У гэтым жа годзе ордэнскія землі скалыхнуліся ад жаху. Адносна невялікая, але добра падрыхтаваная Давыдава дружына рухалася хутка і знянацку з'яўляючыся перад ворагам, знішчала ўсё на сваім шляху. Быў нанесены сакрушальны удар па Мазовіі, князі якой былі ў цесных сувязях з крыжакамі. Гэта была помста. Загартаваны ў баях атрад на чале з Давыдам заліў мазавецкія землі крывёй ахвяр, у тым ліку нявінных. Але той рэйд па Мазовіі, акрамя помсты, меў таксама і стратэгічныя мэты. Знішчэнне мазавецкага плацдарма крыжакоў на памежжы ВКЛ. У 1326 годзе Давыд узначаліў саюзныя войскі ВКЛ Польшчы і Венгрыі, якія выправіліся ў паход на Бранденбург. На чале коннага атрада кінжальным рэйдам дайшоў да Франкфурта на Одары, адыграўшы вырашальную ролю ў разгроме бранденбургскага войска. Пасля той паспяховай выправы падчас аднаго з прывалаў Давыд загінуў ад рукі мазавецкага рыцаря Анджэя Госты. Як гэта адбылося на самой справе, па-здрадніцку ў спіну або хуткацечным двубоі, сказаць цяжка. Пра прычыну забойства адны храністы напісалі, што гэта была крыжацкая замова, іншыя – помста за спаленыя землі Мазові. Згодна легенды, ваяры на шчытах перанеслі цела свайго камандзіра ў гародню. Там, каля Каложскай царквы, яго і пахавалі. Давыда Гарадзенскага адзін з прускіх храністаў ахарактарызаваў як жорсткага і крывавага воіна.
Такім ён і быў для ворагаў, але для сваёй зямлі і дзяржавы вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага гарадзенскі кашталян Давыд быў і застаўся ў памяці народа як абаронца айчыны, які ўсё жыццё прысвяціў змаганню супраць крыжацкай агрэсіі.